няспынна сыходзіць на касцёл, каб вернікі у еднасці праз Езуса Хрыста мелі доступ да Бога. Таму можна сказаць, што з паслання Святога Духа ў дзень Пяцідзясятніцы на апосталаў азначае пачатак здзяйснення новага саюза запавету. Мы будзем слухаць у сённяшніх чытаннях пра тое, чым заканчваецца пыха, калі людзі вырашаюць жыць без Бога. Мы будзем слухаць пра запаведзі, пра сінайскі запавет, пра пачатак новага запавета. І Езус Христос будзе заклікаць нас да сябе як пра мудрасць. І словы Божыя заўсёды жывыя і дзейсныя. У ўсіх гэтых чытаннях адчуваецца, якой вартасцю з'яўляецца для нас еднасць і адзінства, што ёсць сэнс прапаведаваць над сухімі касцямі. Дух Святы – гэта крыніца жыцця, гэта патокі жывой вады, якія цякуць у вечнае жыццё. Ён даецца кожнаму чалавеку, але удзяляецца настолькі, насколькі хтосьці хоча яго атрымаць. Ён напаўняе нас сваёй эмоцыяй і даецца настолькі, насколькі дазваляе яго атрымаць наша чалавечая уласнасць. Таму, дарагія браты, я запрашаю вас усіх да шчырай малітвы, да святкавання ў еднасці і ў адзінстве, каб мы напоўнілі свае сэрцы да глыбіні гэтым Духам Святым, каб маглі маліцца так, забудьце пра ўсе свае справы, пра ўсе свае праблемы, каб мы адчуваліся адным целам у Езусе Хрысце.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, сёння починаем святкаваць урачыстасць паслання Духа Святого. Это такі асаблівы момант у гісторыі Касцёла, калі Дух Святы фактычна нараджае Касцёл, калі збірае з маленькай невялічкай групы людзей супольнасць, которая разыходзіцца на ўвесь свет, не толькі ў прасторы, але таксама разыходзіцца на ўвесь свет у вечнасць і трывае навекі. І таму сёння, калі гляджу, што нас сабралася не так шмат у касцёле, мне гэта таксама нагадвае, што апосталаў у дзень Пяцідзясятніцы ў тым месцы таксама было няшмат. Але гэтага было дастаткова, каб агонь Духа Святога разгарэўся на ўвесь свет. Таму сёння, святкуючы гэту урачыстасць, просім, каб і мы змаглі занесці гэтае святое полымя, гэтыя рэкі вады жывой, якія выплываюць тут з алтара, на ўсё маладзечна, а потым і на ўвесь свет. Сёння памятаем падчас гэтай літургіі асаблівым чынам пра нашу зямлю, пра нашу Беларусь. Просім, каб Дух Святы перамяніў яе аблічча назаўсёды трывала. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна, каб прышу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, А на землі
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, по Твоей воле на протягу 50 дён отзначалася великодная таямница. Просим Тебе, моцаю Духа Святого, з'єднай поделенные народы, каб Твое имя разом вызнавали люди разных моваў. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Человек – это венец творения Бога. Он создал его по своему образу и подобию. Только человек может говорить, только человек понимает слово, словом может лечить, словом может убить. Совсем недавно был потоп. Остался праведный Ной со своей семьей. Господь Бог понимает слабость и немощь человека и решает, что теперь будет новый человек, новое творение после потопа. Но проходит какое-то время, и грех все равно действует в жизни человека. Человек начинает, разговаривая, понимая друг друга, говоря все на одном языке, он решает построить новую цивилизацию, новый мир, такой мир, который был бы лучше. Он строит город, он строит башню. У него такие замашки построить такой высоты башню, такой небоскреб, чтобы прямо достать до Бога. Он решает, что это просто врата Божьи. Господь Бог спускается на землю посмотреть, так что же делает Его творение здесь на земле? И понимает, что в своей гордыне человек уничтожит сам себя. Очередной раз Он спасает человечество, просто легким одним словом, духом Он рассеивает человека. Люди перестают понимать друг друга. Но этим самым Он спасает человечество. Все, что делает Господь Бог, это все для того, чтобы спасти свое творение. Читання книги Быцця. На ўсёй зямлі была адна мова і аднолькавыя словы. Рушыўшы з усходу, людзі знайшлі ў зямлі Сенаар раўніну і пасяліліся там. І сказалі адзін аднаму: «Давайце наробім цэглы і абпалім агнём». І стала ў іх цэгла замест камянёў, а земляная смала замест вапны. І сказалі яны: «Давайце збудуем сабе горад і вежу, вяршыня якой
узнясецца да нябёсаў, і зробім сабе знак, каб не рассеяцца па паверхні ўсёй зямлі. І сышоў пан паглядзець горад і вежу, што будавалі сыны чалавечыя. І сказаў пан: вось адзін народ, і адна ва ўсіх мова, і вось што пачалі рабіць, і не адступяцца яны ад таго, што задумалі ўчыніць. Сыдзем жа і змяшаем там мову іхнюю, так, каб адзін не разумеў мовы другога. І рассеяў іх пан адтуль па паверхні ўсёй зямлі, і яны перасталі будаваць горад. Таму дадзена яму імя Бабілён, бо там змяшаў пан мову ўсёй зямлі, і адтуль рассеяў іх пан па паверхні ўсёй зямлі. Гэта Слова Божае. Щасливий народ, який пан собі вибрав. Щасливий народ, який пан собі вибрав. Пан касує наміри язичників, знищає задуми народів. Наміри пана тривають навіки, задуми серця ягоного з покоління в покоління. Щасливий народ, який пан щасливий народ, Богом якого єсть пан, народ, який вибрав собі Господчину. Пан поглядає з небеса, бачить усіх синов чоловічих. Щасливий народ, який пан собі вибрав. З місця посаду свого ён глядить на усіх, хто живе на землі. Ён створив серце кожного з їх і зважає на всі їхні чини. Щасливий народ, який пан вибрав. У наступному читанні будемо чути, як Бог праз Моїсея дає обіцяння своєму народу, а після і сам заходить і звертається до свого народу. Я щиро запрошую вас відчути присутність Бога, так як чули це ізраїльтяни, які слухали Бога, і те, що ми зараз почуємо, як це все було. Відчути Його присутність, велич і моц у нашому житті, у нашому осеродді. Читання книги Заходу. Майсей узышоў да Бога, і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба, і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і як я насіў вас на арліных крылах, і прывёў вас да сябе.
Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая ўся зямля, і вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым. Вось словы, якія ты скажаш сынам Ізраіля. Прыйшоў Майсей і, склікаўшы старэйшынаў народа, выклаў ім усе гэтыя словы, што даручыў яму пан. І ўсе людзі адказалі разам: «Усё, што сказаў пан, зробім». На трэці дзень, як занялася раніца, пачаліся грымоты і маланкі, і з'явілася густое воблака над гарою, і пачуўся моцны гук трубы. І затрымцеў увесь народ, які быў у лагеры. І вывеў Майсей людзей з лагера насустрач Богу, і сталі каля падножжа гары. Гара ж Сінай уся дымілася ад таго, што пан сышоў на яе ў агні, і дым падымаўся з яе, як з печы. Уся гара моцна трэслася, а гук трубы рабіўся ўсё больш моцным. Майсей гаварыў, і Бог адказваў яму сярод грымотаў. І сышоў пан на гару Сінай, на вяршыню гары, і паклікаў пан Майсея на вяршыню гары. Гэта Слова Божае. Благословленный Ты, Пане, Бог Отцов наших, полный хвалы узвеличенный навеки. Благословленное святое имя славы Твоей, хвалебное и узвеличенное навеки. Имя Твое, благословленный Ты в святыне Твоей святой славы, прославленный, возвеличенный навеки. Благословленный Ты на троне Твоего владарства, прославленный, возвеличенный навеки. Имя Твое, благословленный Ты, які бачиш глибині, які сядиш на херувимах, хвалебный, возвеличенный навеки. Благословленный Ты на скляпении неба, хвалебный, возвеличенный навеки. Имя Твое, будземце праз усё жыццё заклікаць Духа Святога, каб вучыў і дапамагаў нам прабачаць, каб нам мець радасць і супакой. Читание книги пророка Ізахіэля. У тыя дні была на мне рука Пана, і Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны поўнай касцей. І абвёў мяне вакол іх
Вельмі шмат іх ляжала на абшары даліны, і былі яны вельмі сухія. І сказаў мне: Сыне чалавечы, ці ажывуць косці гэтыя? Я сказаў: Ты ведаеш, Пане Божа. І сказаў мне: Прароч над касцямі гэтымі і скажы ім: косці сухія, слухайце слова Пана. Так кажа Пан Бог касцям гэтым. Вось я пашлю вам духа і ажывяце, і дам вам жылы, і учыню, што вырасце на вас цела, і абцягну вас скураю, і пашлю вам духа і ажывяце, і даведаецеся, што я Пан. Я абвясціў прароцтва, як было наказана мне. І калі я прарочыў, узняўся шум і трэск, і пачалі збліжацца косці, костка да сваёй косткі. І бачыў я, вось з'явіліся жылы на іх, і цела вырасла, і скура пакрыла іх зверху, але духа не было ў іх. Тады сказаў ён мне: Прароч да духа, прароч, сыне чалавечы, і скажы духу, так кажа Пан Бог. Ад 4 вятроў прыйдзе дух, і дыхні на гэтых забітых, каб ажылі яны. І прарочыў я, як ён загадаў мне. І увайшоў у іх дух, і яны ажылі, і сталі на свае ногі вельмі вялізнае войска. І сказаў ён мне: Сыне чалавечы, косці гэтыя, гэта ўвесь дом Ізраэля. Вось яны кажуць: высахлі косці нашыя, і загінула наша надзея, нам пагібель. Таму прароч і скажы ім: так кажа Пан Бог. Вось я адкрыю магілы вашыя і выведу вас, народ мой, з магілаў вашых, і прывяду вас у зямлю Ізраэля. І даведаецеся, што я, Пан ваш, калі адкрыю магілы вашыя і выведу вас, народзе мой, з магілаў вашых. І ўдыхну у вас дух мой, і учыню, што будзеце жыць і спачываць на зямлі вашай, і даведаецеся, што я, Пан, сказаў і зрабіў гэта, кажа Пан. Гэта Слова Божие. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Няхай так кажуть откупленные Паном, Тые, кого вратовав Ён от ворожих рук, и собрав земель от усходу до заходу, от полночи и полдня. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Яны блукали в пустыне безлюдной, и не знаходили шляху до населенного города, терпели голод и смагу, и млела ихняя душа. Славьте Пана, бо навеки Яго милосердность. Але покликали Пана у недоли своей, и Он уратовал их от негодов, и повел их простою дорогой, копьяны дошли до населенного города. Славьте Пана, бо навеки
Яго милосердность, за ягоные цуды для сынов человечек. Бо Он насытив душу голодного и душу со смяглою добром наполнил. Славьте Пана навеки, Яго милосердность. Кожен з нас з самого ранку планує свій час, свої занятки, але не заўсёды атрымліваецца так, як мы гэта плануем, як нам бы гэтага хацелася. І сёння кожны, хто тут прысутнічае, ён прыйшоў с адзінай мэтай, каб адкрыць сваё сэрца і прыняць Святога Духа. Духа, які сапраўды будзе рабіць у нашым сэрцы цуды, які будзе дапамагаць нам любіць, прабачаць, радавацца і чуць слова Пана. І мы ўсе вельмі хочам збаўлення. Але каб атрымаць гэтае збаўленне, у сённяшніх словах прарока Йоэля мы пачуем сапраўды важнае для сябе. Слухайце. Читання книги пророка Йоэля. Так кажа Пан: «Спошлю духа моего на усялякое тело, и будут пророчить сыны ваши и дочки ваши. Старцам вашим будут сняться сны, и юнаки ваши будут бачить объявление. Так само на слугов и слух моих у те дни спошлю духа моего, и учиню цуды на небе и на земле, кров и огонь, и слупы дыму. Солнце обернется у темру, а месяцу кров, першим настанет день Пана, великий и страшный. И кожны, кто поклича имя Пана, збавится, бо на Сионской горы и у Иерусалиме будет збавление, як сказал Пан. И сирот ацалелых будут тыя, кого поклича Пан. Гэта Слово Божие. Спошли, Пане, своего духа и обнови обличья земли. Спошли, Пане, своего духа и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты опранулся у величии красоты.
Спашли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Неслеченные, Пане, Твои справы, усё Ты мудро створил. Земля наполнилась Твоими створениями. Благослови, душа моя, Пана. Спашли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Усеяны чакают, что Ты даси им есть и у свой час. Коли даешь им, яны подбирают. Коли раскрываешь руку свою, яны насыщаются добром. Спашли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь ихний дух, и яны гинут, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спашли, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Шановні брати і сестри, перше, що я хочу вам напомнити, кожен охрещений отримав святость. Про то буде говорити у своїм посланні сьогодні Павел. Пан Єсус натхняє Павла на молитву. Найперш у молитві і у будь-якій справі потрібно подякувати Пану Богу. А далей Павел сам молится за тых, кого пасе, и просить, каб за яго таксама молились. Нам на сягонняшні дзень патрэбна молиться за своих святароў і ўвогуле духавенства, за сёсцер, братоў. Каб мы столькі молились за святароў і за духавенства, колькі молимся за своих деток і за свае зубки, то мы б мелі супакой і за деток, і за свае зубки, бо ксяндзы, каб мелі нашу молитву, прывялі б столькі сюды у касцёл людзей. А Христос заклікае, каб мы молились адзін за аднаго. І ў сягонняшнім пасланні Павел скажа, як цяжка усім і нават святым. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, бо мы ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно,
але і ми самі, які маємо початок духа, і ми в собі стогнем, чекаючи усиновлення, викуплення тіла нашого. Бо ми уратовані праз надію. А надія, коли нехто бачить, не ёсць надієй. Бо коли хто бачить, навошта йому яшчэ спадзявацца? Але калі спадзяёмся на тое, чаго не бачым, тады чакаем цярпліва. Таксама і дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Той жа, хто даследуе сэрцы, ведае, якая думка ў духа, бо ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта Слово Божае.
ласки певних, всех Твоих святых даров, Veni Sancte Spiritus, дай заслугу мужности, вытрывалость в верности, дай и радость вечную. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus. Вода ў святым пісанні мае вельмі вялікае значэнне і вельмі часта выкарыстоўваецца гэты вобраз, мае таксама розны сэнс, і адзін з гэтых сэнсаў гэта значэнне, гэта тое, што дае жыццё, бо ведаем, што святое пісанне было напісана на Бліжнім Усходзе, дзе ад гэтай простай, здаецца, рэчы, як вада, вельмі многае залежала, а менавіта саму пэўнасць, што да жыцця. Другі такі вельмі прыгожы вобраз, які выкарыстоўвалі хрысціяне, першыя хрысціяне, як пэўнае адлюстраванне рэчаіснасці, часткай якой з'яўляліся, гэта пелікан, які корміць сваіх дзяцей, але не ў просты спосаб, але калі прыходзіць якісьці час выпрабаванняў, час, калі няма ежы, і гэтыя дзеці з прычыны нездольнасці да самастойнага жыцця, то гэты дарослы пелікан раздзёбваў свае грудзі і насычаў, карміў гэтых сваіх дзяцей сваёю крывёю. Можа, браты і сёстры, хтосьці сёння тут прысутнічае, прыходзі у такім стане, калі адчувае, што не здольны да жыцця, не здольны, каб любіць, у такім сэнсе, што мае прагненне чыніць дабро, мае добрыя намеры, але у пэўных сітуацыях не можа пераадолець свае пыхі, свайго граху, і тады здаецца, што выплывае з цябе, чи з нас выплывае смерць, і што няма ў гэтым жыцця. Але зараз будзем слухаць слова, якое дае нам добрую надзею, кажа нам пра добрую вестку, бо ёсць той, хто неабыякавы да гэтага ўсяго, і той, да якога мы можам прыйсці. Слухаем. Прийди, Дух Святий, наповни серце своїх вірних і запали в їх огонь своєї любові. Аллилуйя, Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Яна. У апошні вялікі дзень свята Езус стаў заклікаючы, сказаў: «Хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, у таго, як сказана ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой». Гэта сказаў ён пра духа, якога павінны былі прыняць тыя, хто паверыў у яго, бо яшчэ не было духа,
тому што Езус яшчэ не ўславіўся. Гэта слова Пана. Дарагія сябры, сёння маем такое шчасце, што падобнае да таго, якое мы мелі ў пасхальную вігілію. Сёння вельмі багата накрыты для нас стол Слова Божага. Таму насычаймася напоўніцу. Сёння вельмі шмат Бог даў нам слова гэтага. І яно сапраўды ў стане жывіць нас. Яно сапраўды слова, которое Бог дае у такія асаблівыя дні, як Пасха, як Пяцідзясятніца, дае такія словы, которые нас напаўняюць сапраўдным жыццём. Ужо не проста такім чынам, што мы ходзім, бегаем, дыхаем, але такім жыццём, которое сапраўды цячэ ў жыццё вечнае. Такім жыццём, которое таксама здольнае дзяліцца, не толькі жыць у сабе і для сябе, а такім жыццём, которое у стане сапраўды перадавацца усім, хто жыве вакол. Сёння шмат розных словаў мы пачулі, і я хацеў бы зараз пакрышку, трохі затрымацца на кожным з гэтых фрагментаў. Першае – гэта Вавілонская вежа. Это месца, которое сапраўды павінна было стаць такім помнікам чалавечаму генію, чалавечым дасягненнем. Это павінна было быць архітэктурная будоўля такая, якая магла б, як людзі думалі, калі яе будавалі, нават самога Бога здзівіць, которая дазволіць ім пастукацца прама ў неба, узняўшыся па гэтай вежы. Тым не менш, Бог бачыў, што у гэтай сітуацыі людзі сапраўды, беручы на сябе такую дзёрзкасць таксама, што могуць дастукацца, не будучы гатовымі яшчэ на той момант, што яны могуць сабе нарабіць крыўды, што такім чынам здабудуць нейкую таемную моц, якой пачнуць нішчыць адзін другога. І таму гэта рассеянне адбылося, што Бог падзяліў народы на мовы, на плямёны. І хоць сёння мы ганарымся кожны сваёй нацыянальнасцю, сваёй нацыянальнай спадчынай, і гэта сапраўды той перыяд, пакуль мы былі падзеленыя, сапраўды мы навучыліся жыць нават у межах якогасьці аднаго народа. Але сёння мы бачым, што гэтае першае чытанне, яно пакрываецца, злучаецца з чытаннем, которое заўтра будзе гучаць, а фактычна сёння, але ўжо раніцай. Это чытанне з дзеяў апостальскіх, дзе людзі сабраліся таксама у Єрусаліме, сышліся нарэшце знову, сплыліся ў Єрусалім з розных канцоў свету. І тое, што было знішчана тады, тое, што было вынікам граху, тое, што не падзяліліся. Вось у Єрусаліме ў той дзень Пяцідзясятніцы было аб'яднана. Это быў першы такі старт таго, што Бог яднае тое, што падзеленае. І зараз, сябры, для нас таксама сёння вельмі важна. Мы нават у нашай Беларусі сабраліся людзі з розных таксама гістарычных арыенціраў. Адны глядзяць на ўсход, і там бачаць свае карані, сваю веліч і сваю ідэнтычнасць. Хтосьці іншы глядзіць на захад і прылічвае сябе больш да заходняй цывілізацыі. І вельмі часта здараецца так, што адны гавораць, што мы праваслаўныя, мы католікі. І здараецца так, што дзесьці на гэтым грунце мы не ў стане знайсці паразуменне. Канешне, хтосьці можа сказаць, што жэняцца людзі праваслаўныя з католікамі, што сапраўды жывуць неяк. Толькі што ў практыцы таксама вельмі часта здараецца так, што жывуць менавіта неяк. Калі няма гэтага Духа Святога, который вучыць нас разумець чалавека з іншага свету, з іншых арыенціраў палітычных, гістарычных і так далей.
І таму сёння сапраўды патрэбен Дух Святы, як кожнай беларускай сям'і, так і ўсяму нашаму народу ў цэлым. Каб мы, не гледзячы на ўсякія нашыя розніцы, на ўсякія нашыя падзелы, і не бачылі ў другім чалавеку толькі выключна ягоныя памылкі, якіясьці гістарычныя непаразуменні паводле нас, але каб бачылі ў другім чалавеку брата, мову якога я ў стане зразумець. Чаму? Таму што Дух Святы дазваляе зразумець. Дух Святы робіць такія цуды, што чалавек, который здаецца зусім іншы, чым ты, ён пазваляе табе зразумець гэтага чалавека. Апосталы выйшлі у дзень Пяцідзясятніцы на вуліцы Єрусалема, усе былі галілейцамі, і людзі, якія прыйшлі з розных краін, разумелі іх. І гэта, дарагія сябры, для нас сёння вельмі важная рэч, каб мы прасілі Духа Святога для кожнага з нас асабіста і для ўсёй нашай краіны. Другая рэч таксама гэта тое, што Бог аб'яўляецца Маісею на гары Сінай, а Маісей потым у сваю чаргу збірае народ і аб'яўляе народу Бога, который прыходзіць. Гэта месца, дзе былі дадзеныя запаведзі, дзе гэты народ, асаблівы народ, которого Бог пачаў збіраць з розных краін свету, сабраў у адзін народ і даў ім запаведзі. Это значыць такое слово, которое паказвае чалавеку, што калі ты будзеш жыць па гэтых словах, ты пражывеш жыццё такім чынам, што не тое, што усе беды цябе зараз абмінуць, але ў канцы канцоў ты прыплывеш туды, дзе ты будзеш шчаслівы назаўсёды, што б не здарылася ў тваім жыцці. Што Божая запаведь – это як такі, можна сказаць, фарватер для карабля, месца, дзе карабль можа прайсці, не сеўшы на мель. І калі мы ідзём этой сцежкай Божых запаведзяў, такая была ідэя, якую Маісей перадаў, то мы прыплывём сапраўды ў жыццё разам з Богам. А мы да гэтага сканструіраваны, мы да гэтага створаныя, каб жыць з Богам. І таму людзі часта адчуваюць такі неспакой, пакуль не знойдуць гэтага Бога. І многія людзі шукаюць, пытаюцца, дзе ты, шукаюць і пытаюцца, як мне цябе знайсці, Божа. Таму што ці свядома, ці несвядома, кожны з нас Бога прагне. Нават атэісты, нават агностыкі. Нават калі яны гэтага яшчэ не разумеюць, не ведаюць, шукаюць невядома чаго ў свеце. У канчатковым выніку кожны з нас, ці ён шукае грошай, ці ён шукае славы, ці ён шукае любові, кахання, ці ён шукае якогосьці страснага кахання, ці якогосьці поспеху на працы, ці яшчэ чагосьці. Чаго б мы ў жыцці не прагнулі, у канчатковым выніку мы прагнем заўсёды Бога, хоць мы не ведаем часта гэта. І таму запаведзі, которые Бог дае на гары Сінай Маісею, дзе Бог аб'яўляецца Маісею, гаворыць, вы будзеце маім народам, дзе сапраўды з усіх народаў я пазбіраў вас. І гэта момант, калі зараджаецца новае чалавецтва. Народ Ізраіля быў такім зачаткам гэтага новага чалавецтва. І гэта, сябры, таксама такі момант для нас, такой задумы, што закон, который яны атрымалі потым, хоць ён быў цудоўны, добры, але рэч у тым, што ён стаў пэўны момант вельмі цяжкім для гэтага народа. Яны пачалі адыходзіць ад гэтага закону, который атрымалі. Яны пачалі да гэтага закону ставіцца як такой непасільнай ношы. Вось гэта табе можна, гэтага табе нельга, гэта рабі, гэта не рабі. І гэта стало, хоць это і было Божым словом, хоць это і было, здаецца, павінна было быць благаславеннем, людзі пачынаюць на запаведзі глядзець як на якісьці цяжар, нейкае ярмо. І вось у гэты момант, калі цяжарам становіцца запаведь, трэба такая сіла, якая пачынае гэтыя запаведзі выконваць ужо знутры нас, дзе мы пачынаем бачыць Бога і ягоныя запаведзі ўжо не як якосьці імператыў, который мы мусім выканаць, нікуды не дзенешся ад яго, а Дух Святы, который прыходзіць і робіць нашыя сэрцы настолькі іншымі,
настолькі іх перамяняе, што я пачынаю на Божыя запаведзі, на Божае Слова глядзець ужо як свабодны чалавек. Што гэты закон не проста дзесьці да мяне прыйшоў звонку, там, з гары Сінай, ад Бога, яшчэ невядома адкуль, што гэты закон пачынае жыць у маім сэрцы, і я пачынаю ім жыць так, як быццам бы гэта былі мае прынцыпы. Не таму, што Бог мне іх даў, а таму, што я глыбока перакананы, што гэта мой закон таксама. Ён Божы закон, але ён стаў настолькі для мяне блізкім, што гэта ўжо і мой закон таксама. Закон любові да Бога і да другога чалавека. І вось паміж гарой Сінай, дзе былі атрыманыя Божыя запаведзі, і днём Пяцідзясятніцы таксама ёсць сувязь. Таму што з гэтага моманту, калі Дух Святы пачынае перамяняць нашыя сэрцы, мы зусім пачынаем па-другому глядзець і на Бога, і на ягоны закон, і на другіх людзей, ад которых мы столькага чакалі, но часта не даюць нам гэтага. І міласэрнасць паяўляецца, і здольнасць да прабачэння, і нават любоў да ворага. Усе вось гэтыя рэчы, пра якія я зараз пералічыў, гэта таксама выконванне Божых запаведзяў, і чыста чалавечымі сіламі выканаць гэта ўсё ідэальна немагчыма, калі Дух Святы сапраўды не дасць сваёй моцы. Далей, сябры, слова, которое мяне асабіста закранула. Мы калі збіраліся з братамі з супольнасці навукатахумінальнай на падрыхтоўку, калі рыхтаваліся да гэтай сённяшняй вігіліі, мы гэтыя ўсе чытанні адразу прачыталі разам у супольнасці. Гэтае слово мяне найбольш кранула. Это кніга прарока Езахіэля, дзе Бог выводзіць прарока у даліну, усыпаную сухімі касцямі. Напэўна, гэтае месца выглядала як месца якогосьці генацыду, дзе былі, можа, скінутыя якіясьці трупы, дзе яны ўжо потым пачалі гэтае цела распалася, засталіся толькі косці. І Бог задае вельмі дзіўнае пытанне прароку, пытаецца: як ты думаеш, ці гэтыя косці могуць ажыць? Вопыт прарока, мудрага, напэўна, чалавека, вопытнага такога, который многа ў жыцці бачыў, павінен быў бы падсказаць прароку, што не, з сухой косці ўжо не будзе жывы чалавек. Это немагчыма. І тым не менш Бог дае гэта абяцанне і кажа: ты бачыш сухія косці, але ты прароч над гэтымі касцямі. Гавары над імі маё слово. І дзякуючы гэтаму слову, которое будзе сказано, я пакрыю гэтыя косці знову плоццю, пакрыю гэтыя косці скурай, і сапраўды паўстане з гэтага кучы касцей вялізнае моцнае войска. І гэта, дарагія сябры, такі вобраз, который Езахіэль бачыў, як бы Бог яму паказаў. І тут гаворыцца, што Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны поўнай касцей. Пан вывеў яго ў духу і паставіў сярод даліны поўнай касцей. І для тых, хто гэтую кнігу не чытаў і, можа, сёння пачуў толькі адзін фрагмент, альбо, можа, не помніце, я зраблю невялічкі такі, як бы, хоць это, можа, і не прыгожа, чалавеку, які не чытаў кнігу, расказвае, што там было далей. Але ведаеце, што сапраўды гэтыя косці сталі плоццю, яны жылі. Але я хацеў бы затрымацца вось на гэтых першых словах. Паглядзіце, сябры. Бо Пан вывеў мяне ў духу і паставіў сярод даліны поўнай касцей. Як дзейнічае Бог у жыцці прарока, такім чынам ён можа дзейнічаць у жыцці нас з вамі, мяне, у маім і тваім. Таму што дух, калі нас выводзіць, калі Бог выводзіць нас у духу, ён дазваляе нам бачыць будучыню такой, дзе наш вопыт часамі гаворыць, што не, такое немагчыма, а дух дазваляе бачыць такое, што немагчыма, і такое становіцца. І такое адбываецца, гэта збываецца тое, што мы бачым. І паглядзіце, сябры, што сёння у многіх сферах нашага жыцця мы на самой справе таксама глядзім часта на сваё асабістае жыццё, на тое, як мы вучыліся, як мы стваралі сям'ю некалькі дзесяцігоддзяў, як мы жылі з мужам, з жонкай, якіх дзяцей мы выхавалі, што з гэтага атрымалася, якую краіну мы пабудавалі,
якую ўладу мы выбіралі столькі дзесяцігоддзяў. І вось усё гэта, паглядзім на нашыя вынікі як бы нашага майстравання часта, усё гэта выглядае як даліна сухіх касцей. І вопыт падказвае, чыста чалавечы, рацыянальны і лагічны, што з сухіх касцей ужо нічога не будзе. Тым не менш, калі Дух Святы выводзіць нас і дазваляе нам бачыць і глядзець на гэтыя сухія косці менавіта ў Духу Святым, то бачым, што нават з сухіх касцей паўстае вялізнае, моцнае войска, то значыць, хтосьці вельмі жывы. І гаворыць, што прароч таксама да Духа заклікае Духа Святога над тымі касцямі. І Дух Святы прыходзіць і іх ажыўляе. І этот Дух Святы з'яўляецца тым, который удыхае жыццё у тое, што ўжо мёртвае, альбо яшчэ мёртвае. Так было, напрыклад, у выпадку першага чалавека, якога Бог ствараў. Стварыў яго з пылу зямнога, мёртвая кукла, злепленая з зямлі, ляжыць, і ўдыхнуў яго Духа свайго, і ён стаў жывою істотай. Духам Святым Бог ажыўляе тое, што мёртвае яшчэ, або, як у выпадку Эзекіэля, ажыўляе тое, што ўжо мёртвае. І неважна, ці мы яшчэ мёртвыя, можа, ніколі жывымі яшчэ не былі, па-сапраўднаму. Ці мы ўжо мёртвыя, таму што здаецца ўжо часамі, што я ўжо сваё ўсё ў жыцці пражыў, што ў мяне ўжо ўсё было, і нічога мяне ўжо не чакае асаблівага. І ці так, ці сяк, калі Дух Святы прыходзіць, можа ажывіць. І паглядзіце, дарагія сябры, што гэта праўда, што зараз вось мы чуем таксама гэтыя словы, якія Эзекіэль як бы пачуў непасрэдна, бо там далей гаворыцца так, што «І сказаў мне, сыне чалавечы, косці гэтыя, гэта ўвесь дом Ізраэля. Вось яны кажуць, высахлі косці нашыя, і загінула наша надзея, нам пагібель. Таму прароч і кажы ім, так кажа Пан Бог, вось я адкрыю магілы вашыя і выведу вас, народ мой. Выведу з магілаў вашых і прывяду вас у зямлю Ізраэля. І даведаецеся, што я, Пан ваш, калі адкрыю магілы вашыя і выведу вас, народзе мой, з магілаў вашых». З розных магілаў Бог можа нас выводзіць. Ці гэта тое, што мы ўжо самі паставілі на сабе крыж і гаворым, засталося ўжо толькі памерці. І сядзім у гэтай магіле, толькі чакаем, калі ж тая смерць прыйдзе. Ці тады, калі нас хтосьці іншы, можа, заганяе ў такую магілу. Так ці сяк, Бог прыходзіць са сваім Духам Святым, каб там, дзе над намі пачынае панаваць смерць, каб, дзякуючы моцы свайго Духа, запанавала жыццё нарэшце. Я сёння хачу асабліва звярнуцца да людзей, якія пражылі ўжо не адно дзесяцігоддзе на гэтым свеце. Не хавайце сябе зажыва, таму што не для гэтага Бог нам даў Духа Святога, каб мы толькі смерці чакалі ўжо. Яшчэ можна вельмі шмат чаго зрабіць, не толькі для сваіх дзяцей, унучкаў любімых там, такіх, над которымі вы трасецеся. Это добра, это правільна. Але калі Дух Святы прыходзіць, вы можаце зрабіць яшчэ вельмі-вельмі многае, таксама і для Беларусі, для чагосьці больш глобальнага. Нашыя касцёлы больш чым напалову напоўненыя пажылымі людзьмі, которые ўжо ім не трэба клапаціцца асаблівым чынам на работу там ісці ці яшчэ штосьці. У іх ужо нашмат менш такіх клопатаў, которые былі ў маладосці. Вы разумееце, які гэта патэнцыял? Это ж колькі маліцца можна. Это колькі можна заклікаць Духа Святога, будь прарокам для сваёй сям'і, для сваёй Беларусі. І ён гаворыць да Эзекіэля прароч над гэтымі касцямі, сыне чалавечы, гавары над імі. І калі вы гаворыце ці шэпчаце, проста думаеце ў словах малітвы, калі чытаеце псалмы, калі моліцеся на ружанцы, калі чытаеце ўсе этой літаніі, пампейская, навенна, мноства розных малітваў, вы прагаварваеце Слова Божие над нашай краінай. Маладзейшым людзям нам часта бывае так, што мы забеганыя, мы думаем, як пражыць, як сям'ю выкарміць і так далей.
І нам часто альбо не хапае сіл, альбо мы яшчэ не маем, як маладыя, столькі пераканання, што гаварыць, шаптаць Божыя словы, псалмы, напрыклад, што гэта вялізная моц, вялікая сіла. Вы, пажылыя людзі, маеце ўжо гэтае перакананне. Вам Бог не ведае, якім цудам, але Бог адкрывае, што малітва – гэта рэальна магутнасць. Мы, маладыя, часта кажам, да, маліцца надо. А пажылыя людзі часта проста моляцца. І гэта вялізная моц, дарагія, шапчыце свае малітвы. Заклікайце, прарочце над нашымі сухімі касцямі. Каб мы сапраўды сталі новай Беларусю, каб мы сапраўды сталі сапраўдным Христовым касцёлам, каб мы былі тымі, хто не толькі жыве для сябе, але каб мы маглі дзяліцца любоўю, каб было менш эгаізма, каб было менш несправядлівасці ў нашай краіне. І я скажу толькі, што вось я нават сам цяпер злавіў сябе на такім слове, што я кажу менш, каб было менш. А чаго я мелачуся на самой справе? Сёння у Евангеллі Христос гаворыць, што той, хто паверыць у Сына Божага, зараз хвілінку, як там на самой працытірую дакладна. Хто верыць у мяне, это значыць у Езуса Христа, у таго, як сказано ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой. Калі мы заклікаем у Духа Святога, верачы ў Езуса Христа, будучы з ім, так як Ён заклікаў, это значыць што? Калі мы бяром кнігу Святога Евангелля, бяром Біблію і пачынаем не проста чытаць гэтае Евангелие, пачынаем як бы пранізавацца гэтым словам і пачынаем маліцца вось так, як нам слова дае, як нас слова вучыць, як нас слова гэта Евангелие нас трэніруе да такой малітвы. Калі мы так молімся і заклікаем, то вось менавіта ў гэты момант з улоння, нашага улоння, Езус так абяцае, пацякуць рэкі вады жывой. Это значыць, што гэта можа быць столькі Духа Святога, столькі моцы Божай, которая не проста зробіць, што стане менш несправядлівасці, менш насілля ў нашай Беларусі, што людзі перастануць менш абортаў рабіць, напрыклад, што людзі перастануць сваіх пажылых бацькоў у гэтыя дамы прыстарэлых аддаваць. Многа вось всякай нечысці, которая творыцца на зямлі. Што вось у гэты момант, калі мы станем, то стане менш. Не проста менш, я разгаварю, што рэкі вады жывой пацякуць. Это азначае, што поўнасцю. І гэта абяцанне, которое Бог дае, оно заўсёды спаўняецца. І мы бачым у Бібліі вось менавіта такую логіку, сябры, што тое, што Бог гаворыць у старым запавеце, у новым спаўняецца. І калі мы зараз чуем такое слово, то Бог дае яго не для таго, каб мы паслухалі, памарылі сабе і пайшлі. А дае гэтае слово, каб яно спаўнялася ў нашым жыцці. Это праўда, што часамі Бог, калі сее сваё слово, то на тое, каб яно ў нас расло, развівалася, патрэбен час. І таксама, як дзіцятка зачынаецца ва ўлонні мамы і патрэбна 9, альбо прынамсі 7, можа, кажуць, месяцаў, каб гэтае дзіця развілася там і нарадзілася. І слово, которое Бог нам дае, абяцанне, которое Бог нам дае таксама. Яно зачынаецца ў нас, каб развіцца. І Святы Дух пачынае дзейнічаць вось менавіта такім чынам, што яно, гэтае слово, паказвае вось пра тое, што якія абяцанні дае, што не толькі для цябе гэта будзе вялікім благаславеннем, але таксама для дзяцей і ўнукаў, пра которых ты так часта перажываеш. Што з імі будзе, якая будзе іх будучыня. Паглядзіце, што пророк Йоэль сёння кажа: «Спашлю духа майго на ўсякае цела, і будуць прарочыць сыны вашыя і дочкі вашыя. Старцам вашым будуць сніцца сны», это значыць, будуць бачыць у Духу Святым, «і юнакі вашыя будуць бачыць аб'яўленні. Таксама на слугаў і слуг маіх у тыя дні спашлю Духа Святога, учыню цуды на небе і на зямлі». Паліце, якія абяцанні Бог дае, што нават сыны вашыя і дочкі будуць прарочыць. Будуць гаварыць такія словы, которые напоўненыя
моцаю Духа Святого, моцаю самого Бога. І гэта, я ведаю просто, што многія мамы, бабулі, як яны мараць, каб іхнія унукі маглі прарочыць, каб маглі гаварыць такія словы, якія ажыўляюць, акрыляюць другіх людзей. І гэта вось мара, якая для многіх бацькоў, для многіх дзядуляў, бабуляў сапраўды з'яўляецца вельмі важнай. І таму, браты і сёстры, сёння яшчэ раз просім, нават калі мы самі ведаем, што Божа, дзякуй табе, я пражыў, у прынцыпе, неблагое жыццё. Як было, так было, там, можа, цяжка было, але я ўжо аджыў сваё. Але нават калі ты сваё аджыў, то прасі за ўнукаў, за дзяцей, каб яны прарочылі, каб яны не проста лепяталі абы што, ходзячы па гэтым свеце, мацюгаліся і пракліналі адзін другога, а каб прарочылі. Добра, сябры, гэта вось такія па гэтых чытаннях рэчы. І яшчэ святы Павел у пасланні да рымлянаў гаворыць якую рэч. Браты, мы ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу, чакаючы аб'яўлення сыноў Божых. Трэба заўважыць, сябры, што Павел наогул мае такую характэрную рысу, святы Павел, што ён часта ўсіх хрысціянаў называў сынамі Божымі або святымі. Для Паўла святы – гэта хрысціянін. І тут не важна, ці гэты хрысціянін такі дасканалы, который там большасць запаведзяў захоўвае, або такі хрысціянін, который толькі трошкі, толькі некаторыя, можа, запаведзі захоўвае. Ты хрысціянін, значыць, для Паўла, вось ён так бачыць, значыць, ты святы. І не таму, што ты святасць сваю дасягнуў сам, а таму, што Христос, который абмыў цябе сваёй крывёю і прапусціў цябе праз купель хросту, адраджаючую купель, ён цябе робіць святым, а не тое, што ты там стараешся нейкім чынам, як гэта кажуць, удасканаліцца. І гэта, дарагія сябры, таксама вось наступная думка, што кажа Павел, таксама і Дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам Дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Мне вельмі падабаецца, это вельмі прыгожае і вельмі тонкае і адначасова глыбокае акрэсленне, што Дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Мы часамі таксама молімся, просім аб розных рэчах у Бога. І ён кажа, што нават калі мы не ведаем часта аб чым трэба маліцца, то Дух Святы нам падказвае, і ён сам гаворыць нам. І таму я вельмі заклікаю вас, дарагія сябры, каб менавіта так, як Павел робіць пэўны намёк, пэўны кірунак дае, каб мы маліліся так, як гэтага хоча ад нас Дух Святы. Это правда, што сэрца часта ляжыць бліжэй дзесьці вам, можа, за дзяцей унукаў, таму што ведаю, што многія з вас перажываюць за іх. Можа, мне асабіста вельмі сэрца баліць за Беларусь, што будзе з нашай мовай, што будзе праз 50 год з нашай зямлёй, чыя яна стане. Ці мы будзем яшчэ як беларусы ўвогуле. І чыста па-чалавечы здаецца, што мне хочацца пра гэта ўсё маліцца, прасіць Бога. Але Дух Святы можа прыйсці і сказаць, што слухай, сёння я хачу, каб ты прарочыў над іншымі касцямі, што каб ты сёння маліўся і гаварыў і заклікаў мяне, Духа Святога, у іншую сферу. І трэба быць вельмі чуткім. Трэба быць вельмі трымаць руку на пульсе, як кажуць, умець заўважыць, што у нейкі момант адарвацца ад таго, што для цябе з'яўляецца тваім любімым Ісаакам, тое, што з'яўляецца для цябе чымсьці такім, што сапраўды ты вынашваеш, як мама ва ўлонні, нейкую справу, ад которой ты трасешся прама. І каб адарвацца ад усяго гэтага і пайсці туды, куды Дух Святы кліча. І гэта можа быць зусім іншая рэч, которую ты вельмі моцна так любіш. І гэта такі момант, который нас адкрывае сёння. І, дарагія сябры,
паглядзіце таксама, што Евангелие, якое мы таксама сёння чуем, тут пачынаецца з такіх слоў, што у апошні вялікі дзень свята Езус стаў і, заклікаючы, сказаў: «Хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, у таго, як сказано ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой». Тут цікава, што Езус прыйшоў апошні вялікі дзень свята. Это было свята шатроў, габрэйскае свята. Яны святкавалі гэтае свята на працягу 7 дзён, здаецца, ці нават 9, не памятаю ўжо дакладна, але у всякім разе гэта было цэлы доўгае свята. І вось гэты апошні дзень, ён быў самы ўрачысты. Ён быў настолькі ўрачысты, што вось калі чытаем у Бібліі пра гэты свята шатроў і у прыватнасці пра гэты апошні дзень, для яго было характэрна тое, што ў гэты дзень нічога абсалютна нельга было рабіць. Што ў гэты дзень абсалютна нічога, нават самай малой рэчы нельга было рабіць. Это такі момант, калі чалавек спачывае, і ўсё, што ў яго можа атрымацца ў такі дзень, калі ты нічога не робіш, это толькі тое, што ты атрымаеш. Толькі тое, што табе нехта дасць. Таму што калі я працую, нешта раблю, займаюся нейкай вытворчасцю, там сею, жну, іду ў краму, там ці яшчэ нейкім чынам зарабляю, я нешта сам сабе здабываю гэта. У мяне можа стварыцца ўражанне, што я вот сам сабе зрабіў, я цяпер маю. Але вось у такі дзень, што нават калі ты нешта атрымліваеш, калі нешта ў цябе ў такі дзень паяўляецца, это азначае, што ты гэтага не выпрацаваў сам. Это чысты дар, чысты падарунак. І калі Езус гаворыць сёння, што менавіта ў такі дзень прыходзіць у святыню і гаворыць, што хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і у яго пацякуць рэкі вады жывой, то это азначае, што Бог дае задарма гэта. Не таму, што ты нешта там заслужыў, выпрацаваў. І, сябры, гэта таксама Езус кажа, што пра ваду жывую да людзей гаворыць, якія нашмат лепш ведаюць цану вадзе, чым мы з вамі, жывучы па ўсходняй Еўропе. У нас, вось, глядзіце, нават цяпер дождж ідзе ўжо колькі тыдняў. І у нас фактычна засуха бывае, але паверце, нашыя засухі у параўнанні з тымі засухамі, якія бываюць там у іхнім клімаце, у нас яшчэ сапраўды оазіс, яшчэ будь здаров, нават самы сухі год. І калі Езус сёння гаворыць так, што і прымяняе вось менавіта гэтую метафору, кажа, што з яго улоння пацякуць рэкі вады жывой. Там, дзе цячэ рака, на берагах часцей за ўсёдзесцю, вось у самым даліне гэтай ракі, звычайна найбольш ураджайныя землі. Там найлепш усё расце, там усё зелянее, квітнее часта. А ўжо трохі далей адыдзеш, ужо штораз горш. І гэта вельмі прыгожая метафора, таму што Езус кажа, што пацякуць рэкі вады жывой. Калі мы, браты і сёстры, часта адчуваем, што ўжо жыву каторы год у засухе такой вось, што маёй душы трывае засуха ўжо многа-многа гадоў, што ў маім каханні да мужа ці жонкі ўжо столькі засухі, столькі гадоў, што з дзецьмі невядома якія адносіны, што ў нашай краіне самыя лепшыя людзі уцякаюць і пачынаецца засуха. То вось такія моманты трэба прыйсці і слухаць гэтае слова, пра которое сёння Бог гаворыць, што я не проста напаю, кажа, што прыйдзіце да мяне, няхай прыйдзе да мяне, хто адчувае прагненне і п'е. І калі нап'ецца, з яго улоння пацякуць рэкі вады жывой. І паглядзіце, што, па-першае, это тое, што Езус гаворыць, хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Ну добра, калі ты прыходзіш да Езуса, слухаеш ягонае слова, жывеш ягонымі сакраментамі, эўхарыстыяй, споведдзю, намашчэннем хворых, калі трэба. Калі мы прыходзім да яго і п'ём ад яго, то вось на першы погляд здавалася б, што гэта для мяне Бог дае, што это Бог маю душу арашае,
каб яна заквітнела, зазелянела нарэшце. Але Езус далей гаворыць, што калі нап'ешся, то лагічным наступствам гэтага становіцца тое, што з тваёй душы пачынаюць плысці рэкі вады жывой. Калі чалавек, які ведае, што такое засуха, і ведае, што такое вада, і ведае цану вадзе, Езус гаворыць, паплывуць не проста струменьчык там нейкі, а рэкі. І гэтыя рэкі будуць арашаць таксама і іншых. Гэта вельмі сур'ёзнае абяцанне. І таму, дарагія сябры, вось па ўсіх гэтых справах я сёння вельмі моцна перажываю за Беларусь. Многія з вас перажываюць за свае сям'і, за сваіх блізкіх. Давайте будзем прыходзіць да Езуса. Прыходзім і пастаянна п'ём ад Яго. Таму што, канешне, можна прыйсці і сказаць там сыну, дочцы, што ты вось там жыві так ці сяк, там памяняй работу, альбо вось там зрабі аборт дачцы, сказаць, твоё жыццё палепшыцца. І мы можам кіраваць, пробаваць рэчаіснасцю вакол нас. Можам пробаваць ісці на барыкады, ваяваць там з кімсьці. Толькі што мы зваюем, пакуль мы самі не напіліся? Чым мы напоім іншых, калі мы самі сухія? І таму гэтае слова гучыць вось такім чынам, што калі хтосьці прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. І тады з твайго ўлоння пацякуць рэкі вады жывой, которые ў стане будуць мяняць рэчаіснасць. Гэта вельмі патрэбнае слова, каб мы сапраўды будавалі нашыя сем'і, наше асабістае духоўнае жыццё і жыццё нашай краіны менавіта ў духу Езуса Хрыста. Калі мы хочам нешта змяняць вакол сябе, то не можа быць ніякіх іншых змяненняў, як толькі ў духу Евангелля. І гэта, дарагія сябры, сёння няхай мы напаўняемся гэтым духам, каб яшчэ раз маглі зрабіць не толькі для сябе, але для іншых. І апошняя думка, ўжо праўда апошняя, выбачайце, што замучыў вас. Але апошняя думка такая, што Езус, тут Ян Евангеліст гаворыць так. Гэта сказаў ён пра Духа Святога, Езус сказаў, якога павінны былі прыняць тыя, хто паверыў у Яго, бо яшчэ не было Духа Святога, таму што Езус яшчэ не ўславіўся. Не было Духа Святога, таму што Езус яшчэ не ўславіўся. Уславіўся Езус тады, калі пайшоў на крыж, калі прайшоў праз мукі, праз зыходжанне ў адхлань, уваскрос і ўзышоў на неба. Гэта ёсць цэлы працэс услаўлення Езуса, калі ён уславіў. І тады Езус спасылае Духа Святога да іх. Такая ёсць паслядоўнасць і логіка. А цяпер давайце вось гэтую паслядоўнасць і логіку перакладзём канкрэтна на жыццё тваё знову ж і нашай краіны. Чаму Духа Святога часта няма ў нас? Таму што Езус яшчэ у маім, тваім жыцці і ў жыцці нашай краіны не ўславіўся. Таму што яшчэ не адбыўся татальны крыж, не адбылося сыходжанне ў самую глыбіню адхлань, як Езус сышоў адхлань. Таму што яшчэ не адбылося таксама у небаўшэсце і нарэшце у васкрасення і ў небаўшэсце. І да спаслання Духа Святога можа быць у тваім жыцці, у жыцці нашай краіны вельмі далёка быць менавіта таму, што Ян Евангеліст сёння кажа так. Не было яшчэ Духа Святога, таму што Езус яшчэ не ўславіўся. І можа ён ужо ўслаўляецца, можа гэты працэс ужо пачаўся у тваім асабістым ці маім жыцці і ў жыцці нашай любай Беларусі. Што можа ўжо мы сыходзім у адхлань, можа паміраем на крыжы сёння, а можа ўваскрасаем нарэшце. Дай Божа. Мы пака што не ў стане гэтага можа зразумець. І нам трэба мець вочы прарокаў, которые бачыць тое, што небачнае. Мы можам глядзець на сваё жыццё як на даліну касцей, як на якусь развалюху, а Бог гаворыць: не, слухай, сябра,
ты воскресаешь уже, что это не так уж, як ты бачишь, что яно ўжо абрастае плоццю і скурай. І нам патрэбна мець такую моц, каб мы маглі таксама ацаніць. Божа, ну вось нешта ж не так у маім жыцці, нешта ж не атрымліваецца. Чаму? Што не так я раблю? А можа, ты ўсё так робіш, што проста яшчэ час не настаў. І таму заклікайма Духа Святого, который робіць з нас саміх, з нашых дачок і сыноў прарокаў, што мы пачынаем прарочыць, што мы пачынаем бачыць як прарокі, пачынаем мець бачанне вось такое прароцкае нас, свайго асабістага жыцця і жыцця нашай зямлі. Дарэчы, сябры, слова прарок, ведаеце, як перакладаецца? Ну, это габрэйскае слова наві, а перакладаецца як бачучы, той, які бачыць. Это полная супрацьлегласць чалавека сляпога. Пророк – это той, который ў стане бачыць. І калі Дух Святы прыходзіць, ён адкрывае наш зрок, што мы перастаем бедаваць і плакаць толькі, што вось, ай-яй-яй, я ўжо аджыў, што мне ўжо засталося, а што будзе далей, а когда это все закончыцца і так далей. А пачынаем бачыць, што Божа, добра, окей, значыць, усё ідзе па твайму плану. Значыць, усё добра. Ты маеш над гэтым сваю моц. Мая справа прарочыць. Мая справа прыходзіць да Езуса і піць, і ўжо потым рэкі паплывуць, і ўсё зменіцца. І берагі гэтай ракі пачнуць зелянець. О, зялёныя святы. Амен. Веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У дзень спаслання Духа Святого, з'єднаныя ў супольным чуванні, ажыўленыя Духам Езуса Хрыста, узнясём да Бога Айца нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Пан адарыў яго сваёй ласкай у распазнаванні і выконванні Божай волі.
Тебе просим. Молимся за тых, хто ўжо прыняў сакрамент канфірмацыі, каб яны ахвотна слухалі Хрыста і прымалі Яго ў Эўхарыстыі. Тебе просим. Молимся за людзей хворых і самотных, каб Дух Святы, Суцяшитель, адарыў іх новымі сіламі і паказаў сэнс цярпення. Тебе просим. Молимся за людзей, якія шчыра шукаюць Бога, каб святло ласкі асвячала іх душы і прывяло да сапраўднай веры. Тебе просим. Молимся, каб Дух Святы перамяніў аблічча беларускай зямлі. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы, захоўваючы ласку хросту і канфірмацыі, былі паслухмяны натхненнем Духа Святога. Тебе просим. Боже, які праз Духа Святога ўліў дары любові ў сэрцы сваіх верных, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы любілі Цябе і аддана выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Святый, Ты приди,
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. а так само на користь нам и усему Костелу Святому. Просим Тебе, Боже, освяти эти дары благословлением Духа Святого, и проз их спошли Твоему Костелу такую любовь, каб усяму свету нес и он святло збавенной правды, проз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Возносим их на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты, каб завершить спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе ім хвалы, няспынна ўсклікаючы. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего нашего Пана, каб принял и благословил гэтыя дары, гэтыя приношенні, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем я Тебе найперш за Твой святы католицкий костёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх.
за откупление своих душаў, за надею на збаўленне и уратаванне, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности з усім касцёлам, у найсвятейшы дзень Пятидесятницы, калі Дух Святы объявился апостолам у вогненных языках, найперш з пашанаю успамінаем благословленную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а таксама святого Юзафа, абранніка найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадевуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павла, Косму и Дамьяна и усіх святых Твоих. Праз іх заслуги и молитвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твоя опека. Пане, ласкава прыймі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, і ад усёй сям'і Твоёй. Захавай дні наши ў Твоім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Твоих выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага, Езуса Христа. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца ўсемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя хвалы. Пане, мы, слуги Твои и Твой люд святы, успамінаючы благаслаўленую муку і уваскрасенне, а таксама хвалебнае у небаўшэсце Езуса Христа, Сына Твайго, нашага Пана, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй, з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек.
Покорно просим Тебе, Всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего,
И будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его с упокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. У апошні вялікі дзень свята Езус устаў і паклікаў, кажучы: «Калі хто адчувае смагу, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Аллелуя!»
Молимся. Пане наш Боже, нехай прийнятий сакрамент нас освячає, каб у серцях наших палав огонь Духа Святого, яким Ти цудовно наповнив своїх апостолів, праз Христа Пана нашого. Дорогие браты и сестры, об'яву я уже сьогодні читати не буду. Наверное, гэта будзе правильно. Але так само, калі хтосьці заўтра, дакладней сёння днём уже не будзе ў касцёле, то аб'явы, калі ласка, прачытайце або на дошцы аб'яваў, або ў інтэрнэце. Таму што аб'явы сапраўды ёсць таксама і важныя дастаткова. Жадаю вам, каб берагі вашага жыцця зелянелі гэтай жыватворчай вадой, якую Дух Святы дае. Каб сапраўды нічога не баяліся ў жыцці, таму што Дух Святы дапамагае бачыць усё зусім у іншай перспектыве, прарочым зрокам. Хай Бог дае нам гэтага Духа Святога няспынна, каб мы былі заўсёды па-божаму маладымі. Пан з вамі. Схіліце галовы на благословенне. Бог Отец святла, які сёння спаслаў сваім апосталам абяцанага суцяшальніка і напоўніў святлом іх сэрцы, няхай благословіць вас і надзеліць дарамі Святога Духа. Няхай агонь Святога Духа, які з'явіўся над вучнямі, ачысціць вашыя сэрцы ад грахоў і напоўніць вас святлом нябесным. Дух Святы, які паяднаў розныя народы ў вызнаванні адзінай веры, няхай вас умацуе ў гэтай веры і здзейсніць вашую надзею сузіраць Бога ў небе. Благословлення усемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Вам
Вялікі дзякуй нашай музычнай службе, асабліва хору вось і Дамініцы і Рэнцы за той цуд, который да нас сёння праліваўся разам з Духам Святым з харовішча. Дзякуй вялікі. Можа, камусьці далёка давядзецца пяшком ісці да дамоў, то ёсць магчымасць пад'ехаць, калі што звяртайцеся ў закрысты.